Ці сутыкаліся вы з праблемамі ў беларускай медыцыне? Калі так, то глядзіце навіны з будучыні, дзе распавяду, як улады іх пачынаюць вырашаць і да чаго варта рыхтавацца. З вами Ольга Старасціна. Ужо не схаваць. В моей жизни куда ни кинь глаз, везде моя жизнь связана с этим. У Лукашэнкі заўважныя праблемы з мысленнем. Надо сделать так. Вот я, готовясь к этому, думал, как? Не знаю пока. Мне брат же, ну как, ну, Александр, ну указ есть для всех, вы же подписали. Медыкі змусілі пацыента нумар 1 прайсці медагляд. Половина точно брехня. Што ў медычных высновах? Ці можа ён кіраваць краінаю? Половина точно не касается меня, не то, что меня вообще, чтобы там было опубликовано. Каго штучны інтэлект не заменіць? І дзе ў Менску можна зарабляць 300 000 рублёў за месяц? Цяпер Беларусі ёсць чым ганарыцца. Дзякуючы Лукашэнку, на 32-м годзе ягонага кіравання у нас з'явілася адна на ўсю краіну сучасная паліклініка. Усяго адна на 9 мільёнаў чалавек. Але разам з ёй з'явілася і праблема. У рэгіёнах такіх няма. І, як сказаў Лукашенко, будаваць там сучасныя медустановы не збіраюцца. Мы старались создать поликлинику будущего, чтобы здесь был уровень не хуже, чем за бугром. Не горш, але і не лепш, чым на захадзе. Затое дакладна ў разы лепшыя за ўсе іншыя паліклінікі ў Беларусі. Здесь более продвинутые технологии. Конечно, это мы для Минска делаем. Здесь будут служить самые продвинутые, самые лучшие медики. У рэгіёнах же не тое, што лепшых, нястача проста спецыялістаў. Говорят, что у нас не хватает в здравоохранении людей. Я это мимо ушей пропускаю. Для Лукашэнкі гэта не праблема. Ён прыдумаў выйсце. Не надо плакаться, что вы больше 8 часов в сутки работаете. Терпите. Там, где приходится работать 10 часов. Але дактары і без таго вымушана працуюць больш як на стаўку. А ён прапануе яшчэ больш. Надо поработать дольше. Давайте поработаем. Давайте прекратим ныть и плакать, что у нас не хватает людей. Нельга ныцца наконт заробкаў. Ён жа паклапаціўся. Вы получили какую-то копейку, чтобы прожить можно было. Пакуль медыкі, ды ўсе беларусы за капейкі працуюць, ёсць тых, хто сотні тысяч долараў зарабляе. І гэта не чыноўнікі. Ім, дарэчы, заробкі будуць абразаць і ўвогуле пасады скарачаць. Я получаю 200 рублей. Чуть. Взяток не беру, денег не краду. Подделывать их не умею. Жуть! Гэта карыстаючыся слоўнікам Элачкі-людаедкі, Лукашенко ахарактарызаваў ім жа пабудаваную сістэму. Начали изучать отдельное направление нашей деятельности. Жуть! Тое ж ён казаў пра кіроўную сістэму роўна 13 гадоў таму. У нас это звено, мне кажется, я как президент это вижу, по-настоящему ни за что не отвечает. Тады ён загадаў скараціць колькасць чыноўнікаў, пісаў дэкрэты. Не можете, не хотите, уходите. І вось цяпер падвёў вынік скарачэнняў. Начальников стало не меньше, но в основном больше. Прывёў прыклад роднай Шклоўшчыны. В том районе было 29 хозяйств, когда я работал там. Сегодня 8 или 9. И половина из них нормально работает. Інакш кажучы, чыноўнікаў усё болей, гаспадарак і прадпрыемстваў менее, а з тых, што ёсць, толькі палова працуе. І гэта ва ўзорным шклоўскім раёне, які датуе і пільнуе сам Лукашенко. Жуть! А як вы думаеце, ці трэба скарачаць чыноўнікаў, ідэолагаў і што яны будуць рабіць, калі страцяць працу? Або на іх рэжым трымаецца і звальняць іх не будуць? Пішыце пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф і, калі ласка, пастаўце пад ім лайк. Калі не чыноўнікі, то хто тады зарабляе шалёныя грошы? Хто атрымлівае 300 000 рублёў за месяц? А яшчэ падарункі ад Лукашэнкі? Каму ён без чаргі і без грошай забяспечвае найлепшае медычнае абслугоўванне? Вядома ж, не педагогам, што вучаць і выхоўваюць будучыню нашай краіны, не будаўнікам, дзякуючы якім паўстаюць дамы і дарогі, не медыкам, што ратуюць жыцці, не сельгасгаспадарчым рабочым, што кормяць краіну, і не нам з вамі, кім бы мы ні былі і як бы добра не рабілі сваю працу. Грошы, кватэры, найлепшая медыцына – усё гэта, і не толькі гэта, для мужикоў на коньках. Спасибо. Если что-то надо, скажи. Хорошо. Спасибо, ребята. Менская «Дынамо» – гэта хакейная каманда не глобальнай велічыні, не грант узроўню НХЛ-клубаў. Гэта проста любімая каманда Лукашэнкі.
дзеля якой ён гатовы зрабіць усё. Если вам что-то надо, вы скажите. Медицина, массажисты хорошие. Ім не трэба стаяць у чарзе па талончык, месяцамі чакаць прыёму і плаціць за даследаванне. В общем, все, что надо, мы готовы для вас сделать. Нават Лукашенка не ведае, што яшчэ трэба людзям, якія зарабляюць за месяц дзясяткі тысяч долараў. В общем, если что-то надо, говорите. Той, хто стаіць пры браме, атрымлівае амаль 800 тысяч долараў за сезон. Зак молодец в основном. Канадскі хакеіст падпісаў з беларускім хакейным клубам кантракт на 2 гады. Зак молодец. У камандзе 16 лідараў з шалёнымі заробкамі. За гэты сезон ім вылучаць больш за 5,5 мільёнаў долараў, а яшчэ прэміі і падарункі. Молодцы. Защитники очень хорошо, нападающие. Летась у верасні галоўны хакеіст краіны, што называе сябе прэзідэнтам, падпісаў адмысловы ўказ, згодна з якім даходы беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў ідуць не на павышэнне заробкаў работнікам, не на будоўлю паліклінік, а на гіганцкія выплаты хакеістам. Спасибо вам, ребята. Спасибо, ребята. Спасибо. Спасибо. Еще раз спасибо вам огромное. Лукашенко заклікае кантрактнікаў заставацца ў Мінску, абяцае яшчэ нешта дасюль не абяцанае. Ці то кватэры, ці то рэзідэнцыі. Ребята, мы за вас очень болеем. Что скажете, все будем делать. И не только во время вашей игры, но и после нее. Акрамя грошай салам заахвочвае. Нарезай, угостишь, ребят. Еще раз спасибо тебе. І хлебам, што свеженькі верталётам для Лукашэнкі і ягоных набліжаных з віцебскай пекарні дастаўляюць. Вася, угощай ночной выпечкой с Витебска. І мёдам. В любое время можно на ночь. Ребят, спасибо вам большое. Это все для вас. Для беларускага народа у яго ні грошай няма, ні слова добрага. А з імі і абдымацца, і спаць гатовы, і захапляцца. Это великое дело. Да я готов здесь ночевать. Ну, это вообще чудо. Молодцы. Все было красиво и хорошо. Што ж такога значнага яны зрабілі, акрамя мімалётнага ўражання, кароткага відовішча? Што з улікам цяперашніх велізарных укладанняў застаецца на будучыню ад іхнай дзейнасці? Вы бачыце нешта карыснае для нашых нашчадкаў? Я не. Я тоже не вижу. Замест выдаткаў на хакеістаў можна было б пабудаваць паліклініку. Як бы вы распарадзіліся сродкамі, на што варта выдаткоўваць грошы беларусаў? Калі для вас бяспечна, то пішыце каментары пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. А таксама падпісвайцеся на аккаунты навінаў з будучыні ў Тык-току ды Інстаграме. Найлепшай якасці медычныя паслугі мае і сам Лукашенка, але, як ён кажа, імі не карыстаецца. Ёсць такі разлад, калі пацыент сябе хворым не лічыць. Наадварот, ён думае, што праблема ў набліжаных да яго людзей. Вось і Лукашенка выдаў адмысловы ўказ аб усеагульнай дыспансерызацыі дзяржаўных службоўцаў. Недавно у нас по решению президента все проходят обследование в больнице. Все. Правительство должно быть здоровым. 3 гады таму ён падпісаў указ пра абавязковы медычны агляд прэтэндэнтаў на высокія пасады. Напрыклад, міністраў, кіраўнікоў вобласцяў. Толькі прэзідэнта няма ў спісе асобаў, для якіх агляд і медычнае заключэнне абавязковае і законнае патрабаванне для выканання паўнамоцтваў. Сейчас проходит указ президента. Один неисполнитель был, плохой исполнитель – это я. Так было действительно. Але людзі ў белых халатах паспрабавалі праверыць пацыента нумар 1. И мне вража, ну как, ну, Александр, ну указ есть для всех, вы же подписали. Я говорю, ладно, приеду. То, что таким аппаратом там посмотрели, поэтому решил и вам такой аппарат. Цветной, контрастный, там еще какой-то. Спасибо вам огромное за этот подарок, нужный для нашего учреждения. Ну, ладно, не за свои же деньги. Недаабследаваны пацыент разам з абследаванымі чыноўнікамі урачыста адкрыў паліклініку. З усёй велізарнай медустановы знайшліся толькі некалькі дактароў, лаяльных да Александра Рыгоровича, гатовых яму дзякаваць за пабудаванае і набытае не за ягоныя грошы, а за падаткі беларусаў. Я могу показать свою женскую консультацию. Лукашенко завели ў кабінет на агляд і показалі гінекалагічны фатэль. Кресло с электроподъемником замечательно, очень удобное. Зручны для мужчыны, якому ўжо без опоры стаяць цяжка. И, конечно, спасибо вам большое, Александр Григорьевич, за такой подарок. Меня щупали недавно. Што шчупалі Лукашенку такім апаратам, можна толькі здагадвацца. Смотреть длину шейки матки, посмотреть, что нет угрозы. Мы можем делать из органов малого таза. Показаць Лукашенку аперацыйны стол згадзіўся хірург худай гулы ад Аджанаў. Я обратил внимание, думаю,
фамилия Таджикистан, ну ты же уже нас. Да. У планах маладога доктара жаніцца. Для яго кіраўнік мінскага гарвыканкаму падрыхтаваў сталічныя квадратныя метры. Немедленно. Сразу На дадим, нашей девчонке. да, дадим квартиру сразу. Пра такія падарункі дактарам-беларусам мы не чулі. Ну нам надо, чтобы он здесь остался. видеть. Лукашенко таксама без падарунку не застаўся. Разрешите нам от общественности? Ключ даешь какой-то? Нет, Нет? получше. Это настоящий скальпель Серафима Фистовец, которая в годы Великой Отечественной войны самоотверженно проводила операции прямо на поле боя. З надзейна запакаваным скальпелем галоўны пацыент краіны пакінуў медычную установу, а беларусам на развітанне пакінуў прагноз на будучыню. Люди будут больше болеть, тоже не секрет. И это все вот наше мы сейчас видим, слышим. От этого никуда не деться. А што ж сам Лукашенко? Да проживу я. Возможностей у меня побольше, чем у вас. Няважна, колькі каштуе. Калі Лукашенко хоча парадавацца, ды з іншымі прэзідэнтамі нечым памерацца, то ён і на хакей, і на космас з лёгкасцю выкіне мільёны долараў. Космас – чарговая дарагая забаўка дыктатара. Космос наш. Гэтак Александр Лукашенко пракаментаваў касмічны палёт Марыны Васілеўскай, дапамогу, якую аказваў дасведчаны касманаўт Олег Новицкий. Он подставил плечо, сделал все, чтобы Марина сумела адаптироваться к сложным условиям. Як цяпер высветлілася, было тут не толькі плячо. Тебе, Марина, можно сказать, повезло больше других. Герой Беларусі Марына Васілеўская і герой России Олег Новицкий летась пабраліся шлюбам. І 20гадовая розніца ва ўзросце не перашкодзіла. Если следите за новостями, то, наверное, летом не пропустили тот факт, что на сегодняшний день Олег Новицкий и Марина Василевская являются мужем и женой. Не перашкодзіла і першая сям'я Новицкага. Я хочу, чтобы ты был самым счастливым во всей вселенной. Пры расставанні з цяпер ужо былой жонкаю касмічны герой учыніў цалкам зямныя разборкі. Сегодня в 2 часа ночи мой муж, герой России, космонавт Олег Новицкий, выгнал меня из дома. Вот в чем я есть. Олег і Юлія Новицкія пражылі разам 30 гадоў і нарадзілі 2 дачок. І ў іх пачыналася ўсё прыгожа. Пазнаёміліся яны ў бібліятэцы. Любите читать. Можно найти мужа благодаря любви к чтению. Цяпер жа Юліі засталіся ўспаміны і напісаныя ёю кнігі пра то, як яна разам з дзецьмі чакала мужа з космосу. Он заходит, я говорю: Рита, где твой папа? И она смотрит на холодильник и показывает на фотографию. Са старэйшай дачкой Янаю Новицкий ездзіў у госці да Лукашэнкі. По-нашенски, чтоб здоровыми. Чтоб сколько было полетов туда, чтоб столько было приземлений до посадок. У 24-м годзе Новицкий паляцеў у космас з Марынай Васілеўскай. Усяго на некалькі гадоў старэйшай за ягоную дачку. Красота спасет мир. Женщина и в космосе должна быть красивой. Ну, я думаю, то, что касается Марины, наличие косметики не обязательно. Она и так спасет мир, если придется. Марина, видите, вам какой комплимент тут заочно. 13 дзён разам у космосе распалілі незямное каханне. Наверное, благодаря небольшому отказу техники время полета увеличилось на 2 суток, что очень понравилось Марине Витальевне. Цяпер Марына і Олег разам бачацца з Лукашэнкам, таксама крыху касманаўтам. Я несколько раз был в центре подготовки космонавтов в российском центре. И в мире я был, и в китайских центрах, так что я космонавтику неплохо осваивал. Сёлета так супала, што ў нядзелю і дзень касманаўтыкі, і Вялікдзень. Святы зямной надзеі і нябесных вышыняў. Няхай гэты дзень прынясе ў кожны дом святло, спакой і добрую радасць. Да сустрэчы ў светлай будучыні.